Усіх вітаю, даражэнькія гледачы Еўраначоса. З вами, як і заўжды у аўторак, я, Ленаўна. Але гэтым разам без кафейка і чэфірка. І, як вы бачыце, без начоса. Напэўна, вы спытаецеся, чаму? Адказ вельмі просты. Я, Ленаўна, закончыла сваю місію ў вобразе я бацькі журналісткі, і наперадзе і мяне і вас чакаюць новыя праекты як у працы, так і ў жыцці. Але пад занавес еўраначоса я бы хацела падзяліцца з вами тым, што засталося па-за кадрам, а таксама распавесці пра тое, навошта ўсё гэта адбывалася. Ну што, паехалі! Алло, Гришенька, ты сейчас умрешь. Усім цікава, чаму я Ленаўна? Бо вядома, што ў мяне ёсць імя, імя па бацьку і прозвішча. Ўсё ж гэта вы, канешне, ведаеце. Тым не менш, мою матулю завуць Алена, таму нейкі час я падумала, а чаму б не выкарыстоўваць матчаства? Прывет феміністкам! Вот есть сексизм, а наоборот, как это называется, я не знаю. Не сексизм, антисексизм. Спачатку Еленаўна каментавала навіны з ружовага сарціра, сидзячы на залатым унітазе. Здравствуй, Витебск, здравствуй, славянский базар. Что, тоже хочешь, да? А потым яе павысілі, адправіўшы ябацькаўска-прапагандысцкі дэсант у Еўропу. В размытом фоне. Ну, в размытом фоне это можно будет. Летай, как будто бы летаешь надо мной. Такую реакцию. Елена, она вслушивается, щурит глаза, удивляется, открывает глаз. Где я? Кто я? И ты говоришь: "Jestem Яцек. Я твой оператор". Witam w Polsce. Ты перелезла через забор. Что ты говоришь? Да, с акцентом. Каб я Ленаўна там усю праўду пра гэтую загніваючую частку распавядала, што яна акурат і рабіла. Наша самая честная и самая зависимая редакция приехала показать вам еще один загнивающий город. На прыкладзе еўраначоса мы з камандай хацелі паказаць, што можна дакалупацца да любой драбязы і зрабіць яе прапагандысцкі матэрыял. Правда ли, что в ЕС на улицах нет бездомных животных, потому что их зимой съедают голодные европейцы? Зразумела, што фактычна мы сталі крывым люстэркам БТ, ОНТ і СТВ. Белорусское телевидение. А у нас реальное белорусское телевидение. Террористы, проститутки, плесень человечества. БТ хорошая школа телевизионная. Совсем скоро мы начнем создавать новости с помощью теплосетей. Тьфу, Качанова вселилась. Нейросетей. Гумар — гэта сіла, я лічу. Змагацца з прапагандонамі і тымі, хто ў рэжымнага карыта, варта ўсімі шляхамі. Практыка паказала, што гумар, іронія, саціра працуе. Панда? Пропаганда? Так близко и так далеко этот холодник. Как Беларусь для змагаров, которые тут сейчас живут в Литве. Мне кажется, что это именно эти натовские гроши, которые получает Тихановский. Як вы маглі заўважыць, а калі не заўважылі, то паглядзіце уважліва ўсе выпускі. Іранізавалі мы і не толькі наконт рэжыму, а часам і датычна дэмакратычных лідараў. Да, я помню задание. Найти Тихановскую, втереться в доверие и вывести на чистую воду и в Беларусь в багажнике. Здравствуйте, я нашла вас, жертву. Так, скажите, пожалуйста, Не, не буду я. Не говорите? Оно то белое, то красное, то зеленое, но не бело-красно-белое. Павел Латушко спит со всеми своими помощницами. Тем временем помощница Латушко: Мэри Кровавая, Маргарита Не Текила и чешская туристка Бехерова. Здаровую нацыю выдзяляе тое, што яна здольна да самаіроніі. Таму беларускія дэмакратычныя палітыкі і грамадскія дзеячы мне рэспектавалі, калі я жартавала над імі. А рэжым заводзіў усё новыя і новыя крыміналкі. А значит, ваш выигрыш в СИЗО будет X2. Вот тебя вообще расстрелять. Так что ты ми-ми? Это не надо. Пестик потом. Пестик потом? Ну да, тут не написано пестик. А я бы Саша. сделал, чтобы она типа: "Тебя вообще расстрелять!" Усцешана, што нам таксама ўдалося стаць першымі беларусамі, якія запусцілі фармат крынж-інтэрв'ю. Но у меня связи с КГБ нет, поэтому не знаю. Да ты вообще так шугарингом, да? Поліція! Поліція! На дерев'яних дуже складно ходити. Пора, пора, порадываемся на своем веку. Не делай так, а то не делай так рукой. А что это у вас, Змагаров, означает? Ой, что это только не означает. Ну, не знаю, у нас это отбивание ритма. І я вельмі ўдзячна ўсім маім гасцям за смеласць. Бо было шмат тых, хто пабаяўся. Раньше ты ломал. Теперь осталось этим кирпичом кому-нибудь дорогу к создателю сделать. Держи. Фейковые. Какие сайты? Все на бумажных носителях. Газета «Звезда». О, «Беларусь сегодня». Это что, сайты вам? Это вам Это сайты? вам сайты? А вот эти Фу, телеграм-каналы. эти сайты. Вообще Фу, ужас. эти телеграм-каналы. Все на бумаге Ты даже должно не быть. подотрошься этим Не сайтом. подотрешься этому. Что, ты сайтом подотрешься? Нет. Нет. Только наоборот раздразнишь промую кишку. Правильно, Да. да. Але ж цікава, што і не ўсе гледачы выкупілі гэты жанр і ўспрымалі гэты матэрыял за чыстую манету. Пойдем размножаться. Так мы уже. Еще. Вот ты ж старая краснуха. Дай только поразмножаться с молодухами белорусскими. А ты не испортишь. Ты номер один. Здесь только лучшие гадюки на этом стуле. Понимаешь? Да. Фу, ну што сказаць. Часам было непроста, бо каб выпускаць відэа кожны тыдзень, трэба шмат намаганняў і энергіі. Беги, лес, которым управляют. У нас была самая неверагодная каманда, якой я вельмі удзячна. Паглядзім, што она тут робіць. Пасочым за ёй. А боты где? Боты нету, все. Красавчики. Для чего грамишь? А ты точно поляк? Контейнер для пыли установлен. Не пали контору. Ромка, нарежешь там. Роман. Я... У нас подписан в зуме как Роман. Я таксама удзячна ўсім тым, хто глядзеў і актыўна каментаваў. Сэрца якое ад мяне і бузька. Давай, гони бабло, сейчас получим телефон Светки, позвоним. У меня... Спасибо, я очень красивая, да, я знаю. Вы тоже очень красивая. Спасибо. Спасибо. Давай. Аж чуть ли не сказала «Живе Беларусь». Слышь, эти змагары постоишь рядом, и как будто бы вот это все на тебя, а? Я любіла гэты праект усёй душой, але я скажу шчыра, што і мне часам падабалася не ўсё. Не хочет писать. Почему они меня толкают на какую-то... Мне кажется, не надо. Все, давай, пока. Целую. Подожди. Покажи, типа, беспроводной. А вот так не видно, да? Ладно, все. Не видно, что он беспроводной. Спасибо. Подходить к людям и спрашивать у них что-то. Когда у меня что-нибудь спросят уже. Покрышка. Я Лена у нас начосам больш не я бацька. Блин, ну красно-зеленое это конечно. Очень патриотичный. Эх, Яшка, хорошо тут у них в Литве. Только это не снимай, это не для камеры. В качестве ответного подарка Лукашенко получил пару... Хотела сказать. Я представила картину, как Лукашенко отхватывает. От коней. Монгольских. Представили картину? А теперь забудьте. Я не развітваюся з вами. Я абавязкова буду радаваць вас нечым у будучым. А вы напішыце, што б яшчэ вы хацелі даведацца пра еўраначос ці пра Еленаўну. Хочешь услышать? Левчук в камеру. Какая я тебе Левчук? Где ты тут Левчук видела? Ту змагарку эту беглую. Рад тебя видеть, Марго. Такие у тебя чулки. Да, спасибо. Какая тебе Марго? А, Елена, извините. Давай еще раз скажи, Еще рад раз. тебя видеть. До новых сустрэч. Люблю вас. Слава Україні! Жыве Беларусь! I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. Цікавы факт ад мяне. Мы пачыналі здымаць першую серыю Еленаўны ва Ўкраіне, ў Адэсе, і таксама скончваем апошнім выпускам тут, у Адэсе. Адэса, мама!